30 гадоў таму ў Беларусі адбыўся першы тур прэзідэнцкіх выбараў, у якіх найбольш галасоў, амаль 45%, набраў Александр Лукашенко. Але паводле сацыялагічных дадзеных найбольшую падтрымку тады нібыта меў прэм'ер-міністр тагачасны Вячеслав Кебіч. Менавіта Кебіча, а не Лукашенку найбольш крытыкавалі і ўспрымалі як галоўнага апанента тагачасныя апазіцыянеры Беларускай народнай фронт і іншыя. Што сталася, чаму недацанілі Лукашенку, ці ўсё ж такі гэта няпраўда? Пра гэта мы паговорым сёння ў піку свабоды. Мяне завуць Дмітрий Гурневич. Мой сённяшні госць Сергей Навумчык. Прывітанне, Сергей. Прывітанне. Журналіст і аўтар кніг пра 90-е, пра палітыку ў 90-х гадоў Беларусі і, дарэчы, які зараз завяршае другое выданне кнігі 94-й, неўзабаве яно пабачыць свет. Сергей, дык вось скажыце, ласка, ці сапраўды антыкамуністы, якіх вы у тым ліку прадстаўлялі тады ў 90-е, недаацанілі патэнцыял палітычны Александра Лукашэнкі? Калі казаць канкрэтна пра асобу Лукашэнкі, то часткова з гэтым можна было б згадзіцца. Але калі вось вы прыгадалі, сапраўды я зараз фактычна ўжо завяршыў працу над другім выданнем кнігі пра тыя падзеі і па новай перачытаў і матэрыялы, дакументы і газетныя публікацыі таго часу і паглядзеў на ранейшыя гады, 92-й, 93-й. Не, ведаеце, гэта не зусім так. Я не сказаў бы, што недаацэньвалі цалкам. Вось толькі адзін прыклад. Вось, скажем, в моей книзе 93 опубликована копия заявы оппозиции БНФ, якая была принята у кастрычніку 93-го года, гэта яшчэ за 2 месяца до антикоррупцыйнага доклада Лукашенко, дзе патрабуецца пазбавіць Лукашенку депутатскіх паўнамоцтваў за тое, што он выступае супраць незалежнасці Беларусі, і там цэлы шэраг аргументаў. Стаяць подпісы Пазняка, іншых дэпутатаў апазіцыі БНФ, мой подпіс, мы гэтага патрабавалі. Сергей, але ж вы ж таксама ў той час крытыкавалі не толькі Лукашенко, там многія дэпутаты былі, бо там большасць была камуністычная, абсалютна антыбеларуская. Безумоўна, але вось менавіта Лукашенко, Козлов, хто там яшчэ быў, Скарынін, Павлов, вось гэта вот група, яна вельмі актыўна выступала супраць незалежнасці. Бо, скажем, вот гэта так званая парламенцкая большасць, якая працавала там і ва ўрадавых структурах, і ў мясцовых рэгіянальных структурах улады, яна займалася нейкімі сваімі гаспадарчымі справамі, палітыкай. Бяда ў тым, што яны не былі палітыкамі. Якраз яны былі вельмі далёкія ад палітыкі, бо некаторых з іх можна было б пераканаць, часам нам это ўдавалася. А вось такі як Лукашенко, і менавіта Лукашенко, ён актыўна ездзіў у Маскву, і ён патрабаваў ліквідацыі незалежнасці і аб'яднання з Расіяй. І я хочу нагадаць, што у канцы жніўня 93-го года, я лічу, самы аўтарытэтны чалавек у Беларусі сярод тых, хто быў прыхільны да дэмакратыі, Васіль Быкаў прысвяціў цэлы артыкул на палову паласы газеты, народнай газеты, прысвечаны цалкам Лукашэнку і вось небяспекі таго, за што ён выступае. Артыкул называўся «Дзеля улады яны гатовы аб'яднацца хоць самім д'яблам». Ведаеце, калі ўжо Быкаў не можа пераканаць, пра што мы тады ввогуле гаворым? Што там нейкія дэпутаты і гэтак далей? Все, в прынцыпе, было, да пачатку 94-го года пра Лукашэнку все было сказана. Але калі вы, напрыклад, зразумелі асабіста, што ў гэтага чалавека ёсць вялікія палітычныя амбіцыі, якія выходзяць далёка па-за рамкі Верховнага Савета? Я думаю, што у мяне з першага дня знаёмства з ім абсалютна не склаліся адносіны і проста пачалася па ягонай, між іншымі, ініцыятыве такая, холодная вайна, холодная варажнеча, скажем гэтак. А вось наконт амбіцый, шырокіх амбіцый, гэта якраз было лета 93-го года, калі ён паехаў у Маскву, выступіў там,
потым выступіў на так званым кангрэсе народов Беларусі і России, здаецца, он так называўся. Вот там ён заявіў пра аб'яднанне Беларусі і России і даў інтэрв'ю маскоўскай газете «Правда». Это уже была не тая «Правда», якая была при Сталине, там, при Брежневе, и была директивный орган. Не, але тым не менш, дзе просто заклікаў да аднаўлення імперыі. Вот тады стало зразумела, што гэта так, гэта ўжо небяспечна. А калі ён ужо выступіў са сваім дакладам, так званым антыкорупцыйным, які быў цалкам замечаны на Хлусні і Паўхлусні, гэта сярэдзіне снежня 93-го года, тут ужо стало зразумела, што у яго не толькі ёсць амбіцыі, але ёсць падставы і ёсць падтрымка у масах, у насельніцтва, каб гэтыя амбіцыі рэалізаваць. Вось менавіта да прэзідэнцкай рэспублікі заставалася яшчэ некалькі месяцаў, бо ў сакавіку новая канстытуцыя толькі выйшла, якая замацавала гэтую пасаду. Скажыце, як так сталася, што Беларускі народны фронт некалькі гадоў агітаваў супраць камуністаў, супраць усёй гэтай номенклатуры, таксама казаў пра тое, што разрабоўваецца дзяржава, што неправільна ўсё кіруецца, а па вялікім рахунку все сліўкі зняў Лукашенко? Боже мой, так заўсёды бывае у гісторыі, так, што рэвалюцыю рыхтуюць адны, значыць, а потым адбываецца пераварот, які робяць іншыя і карыстаюцца і робяць зусім не тое, што, скажем, варта і трэба было рабіць. Як так атрымалася? Па-першае, не толькі адзін Беларускі народны фронт. Трэба сказаць, што все іншыя дэмакратычныя партыі, якія б яны там не былі, моцныя ці не моцныя, таксама акцэнтаваліся пераважна вось на тым, на чым акцэнтаваліся, конечно, на ўрадзе, бо рэальным кіраўніком Беларусі быў ніякі не Шушкевіч, які хоць і займаў пасаду па канстытуцыі вышэйшай службовай асобы, але у яго не было такіх рычагоў улады, якія, скажем, былі у Кебіча. А рэальна кіраваў Кебіч, кіраваў кіраўніку ўраду. І таму абсолютно натуральна, што дэмакратычныя партыі, Беларускі народны фронт, вогуле грамадства, якому была, скажем, неабыякавая незалежнасць, яны канцэнтраваліся менавіта вось на гэтай фігуры, на фігуры Кебіча. І іншая справа, што і Кебіч, і Лукашенко, яны выступалі з абсалютна аднолькава ідэалагічных пазіцый і скажем так, незалежніцкіх пазіцый. У іх вот ужо недзе пачынаючы з 93-го года, з восені пачалася спрэчка, хто ўсё ж такі хутчэй правядзе аб'яднанне грашовых сістэмаў Беларусі і Расіі, хто хутчэй здасць незалежнасць Беларусі, трэба так казаць. І тут пытанне выходзіць па-за межы, скажем, асобы Лукашэнкі ці асобы Кебіча. Трэба гаварыць пра тое, што асноўная частка насельніцтва Беларусі, вот гэтыя больш як 3,5 мільёны чалавек, мільёны грамадзян, якія прагаласавалі за Лукашэнку, яны не ўспрымалі беларускую незалежнасць як каштоўнасць. Яны увогуле выступалі, я б сказаў бы, нават супраць незалежнасці, бо якраз вось у гэтай гонцы, хто хутчэй аб'яднае грашовыя сістэмы, хто хутчэй вядзе расійскі рубель, Лукашенко быў спрытнейшы, во всякім разе яго лексіка была больш энергічная, і ён перамог. Грамадства, я скажу так, грамадства просто не было гатовае да выбараў прэзідэнцтва. Оно не было гатовае зрабіць такі выбар, таму мы і выступалі супраць прэзідэнцтва. Конечно, мы больш баяліся прыходу Кебіча, гэта так, але ў любым разе мы былі перакананы, што прэзідэнцтва нельга было вводзіць. І я скажу, што адзіны, вось я просто аналізоўваў, месяц за месяцам гэта все развівалася. Я думаю, што пасля гэтага так званага антыкорупцыйнага выступу Лукашэнкі адзіны спосаб не дапусціць яго да ўлады, гэта было не прымаць, не ўводзіць у Беларусі прэзідэнцтва, што мы і дамагаліся ад Верховнага Савета. Увялі ў сакавіку 94-го года, і Лукашенко неўзабаве, калі пачалася выбарчая кампанія, сваю кандыдатуру абвясціў. Скажыце, ці вы тады
разумелі, што ён ужо пераможца прэзідэнцкіх выбараў. Таму што, я нагадаю, сацыялагічныя даследавання давалі перавагу Кебічу. Я не ведаю, як это магчыма было, хто іх рабіў, але тагачасная газета «Свабода», я яе, уласна, перачытваў апошнія ўсе дні за той год, яна пісала адкрыта, так, сацыялогія аддае перавагу Кебічу. Ну, так, і не толькі «Свабода», многія іншыя газеты так пісалі, не толькі афіцыйныя, але і незалежныя. Гэта так, я прычыны патлумачыў, таму што Кебіч быў фактычным кіраўніком дзяржавы, яго быў адміністрацыйны рэсурс. Калі гаварыць канкрэтна пра мяне, ну, ведаеце, вот у той дзень, калі была прынята Канстытуцыя, я пра гэта нават пісаў, і, здаецца, нават Кебіч гэта ўзгадаў у нейкіх сваіх інтэрв'ю. Я да яго падышоў, ён быў прэм'ер-міністр, я быў дэпутат, і кажу, Вячеслав Францович, ну, вы сябе вырылі магільшчыка, вот, Лукашэнку. Ён паглядзеў і кажа, ну, паглядзім. Ну, глядзець яму давялося зусім недоўга, літаральна, здаецца, праз некалькі дзён Лукашенко выступіў па радыё, яму давалі эфір абсалютна бесперашкодна, бо ён граміў БНФ, граміў Народны фронт і заявіў, што ён вылучаецца ў альтэрнатыву Кебіча, а Кебіч ён пасадзіць. Тады ўжо Лукашенку пачалі, так сказаць, неяк так з дзяржаўных СМІ выводзіць, але ўжо было пазнавата. Не, Дмітрий, а што вы, прабачце, мелі на ўвазе пад словамі, што вы Кебічу сказалі, што ён вырыў сабе магілу? У кім сэнсе? Што Лукашенко яго пахавае. Ну, я не меў на ўвазе ў фізічным сэнсе пахавае. А ў палітычным сэнсе. У мяне было такое прадчуванне, што нешта такое можа быць, але вот каб у мяне было такое, ну, перакананне, што ён будзе абраны, не. Вот гэтага не было. Зноў жа магу пацвердзіць, што калі да мяне падышоў вот, крыху раней, правда, чым калі прымалася Канстытуцыя, Ганчар, а можа быць і ў тыя дні, і сказаў: Сергей, ты бачыш, Віктор Ганчар, ты бачыш, як разгортваецца сітуацыя, давай да нас у каманду. Ну, ён шмат да каго, і Ганчар, і Булахаў, і Лебецка, шмат, напэўна, да каго падыходзіў, да мяне падыходзіў Ганчар. Я сказаў: не, Віця, я просто не. Я лічыў, што гэта абсалютна, ну, гэта нейкае глупства. Ну, не, разумееце, як і многія іншыя, вот я скажу такую, можа быць, сентэнцыю, якую я ніколі, ну, публічна не казаў. Мы занадта добра думалі пра беларускі народ, пра ягоную палітычную спеласць, пра ягоную нацыянальную свядомасць. Так, значная частка, пэўная частка народа была нацыянальна свядома, яна прагаласавала на выбарах і за Пазняка, і потым праз год яна падтрымлівала і бел-чырвоныя беласцягі, пагоню, на жаль, у меншасці. Але большасць ўсё ж такі аказалася, што проста, ну, палітычна была неспелай і была просто, ну, не готовая была выбирать сама себе свой лёс. Вот оказалось так. Мы, ну, я про себе скажу, я вот гэтага не мог себе уявить. У меня уже в первом туре, калі я ехал а я был як доверенная особа Пазняка, я сидел у кабинете Абрамовича, старшыні Центральной выборчей комиссии, всю ночь. И вот значит, гэтыя звесткі, прычым па тых звестках, якія мы тады атрымалі ў кабінеце Абрамовича, Лукашенко перамагаў ужо ў першым туры. Потым была нейкая пауза, гадзіны паўтары-дзве, прыйшлі звесткі удакладненыя з Магілёўскай вобласці, здаецца, з Гомельскай, і там ужо карціна была іншая. Ужо Лукашенко застаўся на першым месцы, а Пазняк, які быў на другім, і выходзіў, не выходзіў у другі тур, бо перамог Лукашенко, а ўжо на другім месцы быў Кебіч. І вот я памятаю, сеў машину, ехаў па Менску, это было, можа быць, такія 4 гадзіны раніцы, ўжо было светла. Мяне было адчуванне, што еду па абсолютно чужым для мяне горадзе, што вакол вот гэтыя дамы, там жывуць людзі, некія, ну, самазабойцы, якім мы так верылі, для якіх все рабілі, і якія просто далі сабе абдурыць, просто плюнули, ладно, нам у твар плюнули, самім сабе у твар плюнули.
Ну вось такое было адчуванне. Ну гэта дэмакратыя таксама так тады выглядала. Але спадар Сергей, ну вот зноў жа я вярнуся да гэтай прэсы, которую я праглядаў, і я просто не знайшоў там ніякіх артыкулаў, якія папярэджвалі б, напрыклад, ані з БНФ, ані з другіх партый, што вось небяспечны Лукашенко. Канешне, пасля першага туру там былі ўжо такія захады і заклікі галасаваць або супраць іх, або ўвогуле не прыходзіць на ўчасткі, але гэта было ўжо пасля. А да першага туру ну, ніхто не звяртаў на яго, здаецца, увагі ўвогуле. Ну, гэта не так. Я паглядзеў, скажем, газету «Пагоня». Гэта газета, хаця яна выдавалася ў гародні, і рэдагаваў дэпутат апазіцыі БНФ Мікола Маркевіч, але яна лічылася агульнанацыянальнай. Іншая справа, што так чыталі нешмат. Можна прыгадаць і сесіі Верховнага Савета, якія шлі ў трансляцыі. Мы выступалі, мы выказываліся про Лукашенку. Свабода, так, свабода, конечно, абсолютно мочила, так сказать, Кебіча. Гэта было, хаця і про Лукашенку писала, але, ну так, не скажу, что она надавала ему той уваги. Только я зноў жа вяртаюся вось да чаго. Что, ну, а давайте уявім сабе, что, скажем, газета «Свобода», ці нейкая іншая газета, калі мы говорим про прессу, пачалі про Лукашенку писать. Что яны про яго писали? Вот что вы казалі, што ён ездзіў у Москву, што прапановаў таксама аб'яднаўцца як Кебіч. Фактычна вы самі сказалі, што яны былі з Кебічам ну некай звязцы. Зрэшты, сам Кебіч шмат гадоў таму гаварыў, што яны на адным полі працавалі. Так, дык пра гэта «Свабода» пісала яшчэ ў верасні 93-го года. І народная газета... Адзін раз ці два, ну гэта ж вы разумееце, у палітыцы публічнай нічого не значыць. Не адзін раз, не два, пра гэта пісалася. Але я вам скажу вот что, калі б пра гэта пісалася нават не 30 разоў, а 30 тысяч разоў, гэта, вот парадаксальна, можа быць, вы гэта ўспрымеце, гэта толькі дапамагло б Лукашенку, бо я падкрэсліваю, большая частка насельніцтва у выніку вось гэтых папярэдніх 2-3 гадоў, у тым ліку і прапаганды антынезалежніцкай, кебічаўскай, гэтай, так сказать, педалирование вот этой ностальгии по Советскому Союзе, большая частка была настроена на объединение с Россией. Что, скажем, та же «Свобода» казала, что Лукашенко хочет сдать незалежность, так большасць насельніцтва гэтага хоча. Гэта факт, які просто існаваў. Я спадзяюся, зараз не так, але в 94-м годзе гэта было менавіта так. І адзіны варыянт быў, гэта не вводзіць прэзідэнцтва, правесці датэрміновыя, ужо нават яны падыходзілі па тэрміне, парламенцкія выбары, дзе былі прадстаўленыя розныя палітычныя сілы і паступова ісці па гэтым дэмакратычным шляху развіцця. На жаль, было зроблена інакш. Я, да рэчы, працытую таксама «Свабоду», але ўжо іншую, «Радыё Свабода», 2006 год, інтэрв'ю Зенона Пазняка Вользе Караткевіч. І там Зенон Пазняк кажа, у Верховным Савеце літаральна ніхто сур'ёзна не ставіўся да Лукашэнкі. Гэты чалавек не карыстаўся ніякай павагай, ніхто не мог уявіць, што ён можа быць прэзідэнтам, акрамя аднаго чалавека, акрамя Сергея Навумчыка. Скажыце, вы, я так разумею, гаварылі, пераконвалі Пазняка, што Лукашенко небяспечны. Але нават Пазняк не ўспрымаў гэтага. Чаму? Таму, что, ну, не только Пазняк, іншыя депутаты, мои коллеги, это не зусім успрымалі, тому что я гэта казаў на падставе сваіх асабістых з ім адносінаў, на падставе асабістых уражанняў. Ну, якія я мог аргументы прывесці? Что у меня з ім дрэнныя адносіны, что я лічу яго дрэнным чалавекам? Ну что... Ну, это смешно, так? Ну, это мое приватное меркаванне. Хотя мне его хапало. У нас просто с першага... Я скажу, у нас с першага дня з ім пачаўся такі конфликт по ягонай инициативе, як толькі он дознаўся, что мой бацька сакратар обкома партии. Я был не адзіным депутатом, сыном нейкага, скажем, ну, ці высокопоставленного, ці там статусного человека, скажем, Галя Семдзянова был бацька адмирал, у одного нашего депутата был бацька не просто там секретарь обкома недзе ў правінцыі, а
прафесор, загадчык кафедры, але вось номенклатура партыйная, конечно, акцентавала гэтую увагу на мне. Вот наумчык такі Павлік Марозаў, ён, вот бачыце, бацьку здрадзіў, пайшоў у БНФ, а Лукашенко убачыў тут інша. Дык это сын начальніка. Сын начальніка. Вот гэта вот клеймо сына начальніку у мяне было ўсё жыццё у юнацтве, в школе, але неяк вот весь час было, што, ну, ці там, калі ў піянерскім лагеры, ці кудысьці, там, калі ў кампанію патрапляў, літаральна там, ну, праз дзень яно ўжо сыходзіла, бо бачылі людзі, ну, хлопцы, дзяўчаты, што абсолютно нармальны чалавек, так сказаць, там, ніякага у мяне, там, не ведаю, там, клыкоў немає і гэтак далей. І все было нормально. А тут я адразу вот адчуў гэтую такую, ну, я б сказаў, класавую ці сацыяльную ненавість. Вот як зараз судзяць за сацыяльную распальванне, сацыяльна варажнечы, і абсолютно беспадстаўна, вот просто абсолютно беспадстаўна. І я побачыў нейкую такую зайздрасць, і потым гэта пачало накручвацца вот просто на голым месцы. Вот што, мне гэты аргумент трэба было ўсім сваім калегам прыводзіць? Я вам прывяду прыкладны аргумент. Калі вы крытыкавалі Кебіча за тое, што ён збіраўся ісці весці Беларусь у Москву, уводзіць расійскі рубель, здаваць незалежнасць, ну практычна тое самае паўтараў Лукашенко, але адносна Лукашэнкі вы гэтага не гаварылі. Не, ну як же, Дмитрий, як же мы не говорили, когда я вам только что показал 15 хвилин назад нашу заяву, где мы потребовали так, заяву. Як депутата, але тады як депутаты шмат хто гаварыў такія рэчы. Я маю на увазе як некага палітычнага лідара, который таксама увасабляў такія прарасейскія думкі, супраць якога БНФ таксама варта было змагацца. Я просто не магу спрабую зразумець, чаму не была расчытаная, скажем так, гэтая карта Лукашэнкі тады. Не, я яшчэ раз паўтараю, што пра яго як пра імперскага, антыбеларускага, антынезалежніцкага дзеяча, апазіцыя БНФ, Пазняк, мы гаварылі, і самае такое пацверджанне не слова, а справы. Мы патрабавалі пазбавіць яго дэпутацкага мандата. А на сустрэчах з выбарцамі, напрыклад, у тым жа 94-м? І на сустрэчах з выбарцамі. Не трэба, так сказаць, ну вот вы пачыталі адну газету «Свабода», якая сапраўды ваявала з Кебічам і робіць такія высновы. Не. Іншая справа, што сапраўды мала хто мог уявіць, што народ прагаласуе за, ну, абсалютнага просто, ну, чалавеку, якога, мне здаецца, ну, для любого нормального человека было ясно, что это, ну, человек с пэўнымі такими окей, не буду говорить психическими. Вось менавіта, чаму вы не маглі вось гэтага уявіць? Я просто таксама, паколькі я, ну, маладзейшы трошкі, чым вы, і мне вельмі цікава таксама зразумець тую логіку тых падзей. Чаму тады гэта не было рашана? Ці там не было, не ведаю, сацыялагічных даследаванняў? Ці ніхто гэтым сур'ёзна не займаўся, не аналізаваў гэта? Што людзі могуць аддаць перавагу гэтаму чалавеку? Так. Социологические исследования показывали, конечно, перамогу Кебіча, хотя года с 90, я бы сказал, что с 91-го нават, Лукашенко заўсёды ўваходзіў у дзесятку наибольш папулярных палітыкаў, там папулярных асоб, ну, папулярных палітыкаў. І, ну, гэта, ужо гэта, так сказать, конечно, выклікала такую да яго, ну, насцярогу ў пэўным сэнсе, але ён быў, безумоўна, не на першым месцы. І тут я хочу яшчэ сказаць, што спрацавала, можа быць, во што для масы. За Лукашенку, нават не просто за Лукашенку, а фактычна вылучыў Лукашенку і расчысціў яму дарогу, і калі прымалі Канстытуцыю, панізіў планку з 40 гадоў вылучэнню прэзідэнта да 35 Віктор Ганчар. Ганчар, як і яго, так сказаць, калега Булахаў, яны карысталіся вялікай папулярнасцю, асабліва ў жаночай часткі, так сказаць, электарата. Яны былі маладыя, прыгожыя, там кагосьці з іх, здаецца, Булахава называлі Аленом Делоном. І яны, конечно, не цудоўна разумелі, хто гэта такі, але яны пабачылі, што можа быць. І нарэшце мы зусім не закранаем гэты аспект. Я вось у другім выданні сваёй кнігі 94 пра гэта пішу, бо гэта асобная тэма. Я тут цалкам пагаджаюся з украінскім палітолагам Віталём Портнікавым, які вельмі правільна сказаў, ну, уласна, пра гэта раней яшчэ казаў Пазняк, што Крэмль рабіў стаўку на Кебіча, а Лубянка, спецслужбы, якія ўжо тады
крыху адыходзілі ўжо тады в 94 годзе адыходзілі ад Кремля, а в 99-м мы ведаем, яны цалкам захопяць уладу, пяроймуць у Ельцына, яны рабілі ставку на Лукашенку. І праца, конечно, праца была даволі тонкая, даволі сур'ёзная. Я не хочу казаць, што, скажем, Віктор Ганчар альбо Дмітрий Булахов былі звязаны з расійскімі спецслужбамі. Не. Я думаю, што тут спрацавала два моманты датычна, скажем, Ганчара. Гэта асабістыя палітычныя амбіцыі і, на вялікі жаль, абсалютна нулевы узровень нацыянальнай свядомасці. Што для Ганчара, што для Булахова. Это іх была фраза, што суверэнітэт не ікона, на якую трэба маліцца. Сапраўды гэта так. Для іх это абсалютна. Незалежнасць, во всякім разе, на 94 год не ўяўляла каштоўнасці. Сергей, падтрымалі яны яго. Апошняе пытанне. Скажыце, а, напрыклад, калі б вам усё ж такі ўдалося дамагчыся ў 92-м годзе перавыбараў у Вярхоўны Савет, бо партыя БНФ, дакладней, апазіцыя БНФ дамагалася гэтага. Скажите, а ці тады люди, которых зараз, вы кажете, голосовали за Лукашенко, не были национально свядомыми, не проголосовали все ж таки так само за такие силы, за реакційные, за прокоммунистичные, пророссийские? И это позначало, что вся оппозиция БНФ и вы за Зеноном Поздняком и ваши коллеги, 30 человек, на 3 годы амаль что скоротили свою каденцию и меньше могли бы домагчыся так само в Верховном Совете. Дмітрый, я перакананы, што калі выборы адбыліся адразу пасля правалу путча в 91-м, скажем, окей, в 92-м годзе, і мы тады гэта казалі, конечно, наўрад ці Верховны Совет быў бы большасцю, там, скажем, народафронтаўскі, так? Але тое, што нас было б, да, магчыма, там бы не было б Навумчыка, кагосьці яшчэ, з дэпутатаў Пазняк, я перакананы, быў бы між іншым і Лукашенко, ён быў вельмі папулярны ў сваёй акрузе, ды ў цэлым народзе, але ў цэлым народафронтаўцаў у працэнтных суадносінах было б адназначна больш. Было б больш дэмакратычных дэпутатаў. Былі б і посткамуністы, і, напэўна, пэўныя такія, скажем, шавіністычна, праімперскія нават дэпутаты, але бачыце, парламенцкая рэспубліка, яна не дае магчымасці скаціцца, калі працуе парламент, скаціцца цалкам у гэтую таталітарызм, у дыктатуру. Былі б вельмі моцныя парламенцкія дэбаты. Але, ведаеце, лепш парламенцкія дэбаты, лепш гарачыя спрэчкі ў парламенце, крыкі нават у парламенце, чым крыкі за Крэсціна. Дзякуй вялікі. Гэта быў Сергей Навумчык, журналіст, публіцыст, аўтар кніг пра 90-е гады. Дарэчы, усе гэтыя кнігі ёсць на сайце Радыё Свабода. Захвочу вас заходзіць на наш сайт. Таксама ставіць лайкі пад гэтым відэа, каментаваць, калі для вас гэта бяспечна. Дзякуй вялікі, Сергей Навумчык. А для вас у праце працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Вы глядзелі «Пік Свабоды» на канале Свабода Прэміум. Усяго вам самага добрага. Заставайцеся за свабодай.